Добры дзень, мае маленькія слухачы! Сёння прапаную вам паслухаць казку пад назвай «Пчала і муха». Жылі-былі пчала і муха. Пчала зранку да вечара па лугах лятала, мёд збірала, а муха мёд толькі есці любіла. Дзе мёдам запахне, там і яна. А дзе мёду не чуваць, там муха не хоча нават і пераначаваць. Аднаго разу прысела муха адпачыць на зялёным лузе. Сонейка муху прыгравае, лёгкі ветрык абвявае, кругом кветкі цвітуць, шустрыя конікі скачуць, у небе птушкі песенькі спяваюць. Задумалася муха, як добра на свеце жыць. Думала, думала, ды і задрамала. А ў гэты час над лугам пчала пралятала. Ляціць, гудзе, мёд у вуллі нясе. Цяжка ёй, аж стогне небарака. Прахапілася муха, ды як закрычыць на пчалу: «Ах ты, сякая, такая! Чаго тут над вухам стогнеш? Мне спаць не даеш!» «Выбачай, — сказала пчала, — я шмат мёду нясу, дык і стагну». «Ха-ха! — засмяялася муха. — Шмат мёду нясеш, а сама, нябось, галодная. Вунь якая худая, адны косці». «Праўда, — адказвае пчала, — мы, пчолы, збіраем пуды, а самі худыя». «Я чаму ж вы такі худы, а чаму? І мёд у вас?» «Дык жа мёд мы збіраем не толькі сабе, а і сваім дзеткам і гаспадару, які нам хатку зрабіў, даглядае нас». «Чакай, чакай, — кажа муха. — Я нешта не зусім цябе разумею. Як гэта можна збіраць мёд для іншых? Мы, мухі, так не робім. Мы толькі гатовага мёду шукаем». «Ат! — замахала крыльцамі пчала. — Няма мне калі з табою гаманіць. Трэба хутчэй дадому спяшацца, мядовую кашку дзеткам мядовую кашку варыць». «А дзе возьмеш ты мядовую кашку?» «На сабе вязу». «У чым?» «У вазку, у паласку і за пазушкай». Загула пчала ды паляцела ў свой вулей. Ці зразумелі вы сэнс гэтай казкі? Каб штосьці мець, трэба шмат і рупліва працаваць. І добра, калі не толькі для сабе, але і на карысць іншых. Да новых сустрэч!